Усіх вітаю. І зноў чарговая спартовая пляцоўка, майданчык у Лодзі. Гэта ўжо яна і для забаў, і для заняткаў, для ўсяго. Па-першае, бачыце, якая тут ёсць гушканне арэлі. Не ведаю, як она называецца. Каб можна было катацца, я вчора глядзеў, маладзёны толькі і соўгаюцца. Вы залазяць сюды, ну і я паспрабую. Там трэба садзіцца і пайшоў. І працуе выдатна, і зроблена ўсё тэхнічна, грамотна, там і стаяць амартызатары, кампенсатары, все як трэба. Ага. Потым, бачыце, калі вы хочаце пагуляць, паспаборніцаць адзін з адным у футбол, да вось, жоўтыя, чырвоныя, насупраць друга. І тут яшчэ. Ну, а мне цікавіць вось тыя трэнажоры, якія тут ёсць. Тут ужо іншыя трэнажоры, чым тыя, што ў першы раз. Зразумела, брусья. Тут гушкацца нагамі ў бакі. Тут сабе талію вкруціць пчаліную, васіную. Гэта ізноў такі у нас арбітрэк, эліпсоід. Але, ну, зразумела, тут кароткі крок, таму не вельмі зручна. І вось яшчэ тут ёсць у нас вось так хадзіць. Прычым тут стаяць нейкія пружыны, і яны даюць ціск, узмацненне нам. Вось турнік. Ну, турнік з брусьямі, ну, паспрабую. Але таксама розныя хваты можна рабіць тут, падцягвацца. І прэс тут усё як трэба. Зараз я пазаймаюся, а потым праеду, пагушкаюсь па гэтай вось штуковіне. О. І гэта звычайны раён, стары раён Лось, яшчэ, відаць, пры камуністах пабудаваныя дамы такія, бо зараз такія не будуюць.